Всіх вітаю, і не тільки я. Нарешті наша сім'я у повному складі. Давно такого не було. Історичні випуски заходять на гэтым каналі слаба. Быццам іншыя добра заходять. Ну, тим не менш, історичныя горш за ўсё. Замкі, ніндзя, праглядаў амаль няма, на жаль. Нягледзячы на гэта, сёння будзе гістарычны выпуск. Трымайцеся. Сталіцай Японіі ў 8 стагоддзі быў горад Нара, пра які я зрабіў свой першы беларускамоўны ролик. Дык вось, Нара была духовным цэнтрам Японіі. І духавенства было такім моцным, што пачало ўплываць на дзяржаўныя справы. Імператар спужаўся і пераехаў. Пераехаў сюды, менавіта, і заснаваў горад Нагаока Кё. Кё значыць сталіца. Вось гэта ўсё калісьці было старажытнай японскай сталіцай. Але было недоўга, усяго 10 гадоў. Там адразу ўсё пашло неяк не так. Канкуренты імператара пачалі ставіць колы ў калёса, сказаў, палкі ў колы. Забілі спачатку галоўнага архітэктара горада, потым быў націск на наступнага. Яшчэ былі уведзены некія падаткі, бо грошай не было на будаўніцтва горада. Былі незадаволенасці, яшчэ там паводкі. Карацей, імператар псіхануў і зноў пераехаў. Недалёка, 10 кіламетрах адсюль, заснаваў горад Хэйань, які мы з вамі зараз ведаем як Кіёта. Вось. Пабудаваць тут амаль нічога не паспелі, ну, такога буйнага. Таму гістарычных помнікаў амаль няма. Мы прыехалі сюда не на помнікі глядзець, а глядзець на мясцовы мацуры. Але пачнецца ён сёння, не пачнецца невядома, бо то ідзе дождж, не ідзе. Чакаем. Парад все ж таки пачаўся, нягледзячы на дождж. Гэта добра, есть што паказваць. Звычайна ён вельмі маштабны. Там 1000 чалавек удзельнічае, але зараз дождж і скарочаная праграма. Ну, гэта такое мясцовае свята, замежныя турысты пра гэта не ведаюць, да і японцы таксама. Гістарычны парад называецца Гараши Мацуры у гонар Гараша Хосукава. Яна зараз са сваім мужам-самураем узначальвае гэты парад. Гараша імя не японскае. Сапраўднае імя дзяўчыны Тама Акечы. Яе бацька быў выдатным вайсковым начальнікам, але здрадзіў і прымусіў зрабіць харакіры свайго кіраўніка Ода Набунага, за што потым і сам быў забіты. Дзяўчына стала лічыцца дачкой здрадніка, таму яна спачатку хавалася ў гарах, а потым у Осакскім замку. У шмат артыкулах напісана, што яе забілі за адмову зрабіць сеппуку, ну па-іншаму харакіры. Гэта не зусім так. Калі яе муж, ось ён у блакітным кімано, паехаў на свае самурайскія разборкі, сказаў, што яна павінна зрабіць сеппуку, калі яго заб'юць ці пры пагрозе згвалтавання. Але пакуль яна яго чакала, яна прыняла хрысціянства. Вывучала партугальскую мову, таму ўзяла партугальскае імя Грацыя. На японскі манер гучыць як Гарася. Таму сеппуку для яе стала азначаць страшэнны грэх. Тады мужынёк загадаў яе слугам забіць яе,
калі яе гонар апынецца ў небяспецы. І такі выпадак адбыўся. У Японіі ў той час існавалі два мацнейшыя кланы – Ішіда і Токугава. Дык вось, Ішіда вырашыў напасць на Осакскі замак, каб захваціць у палон сем'і генералаў, каб потым тыя генералы перайшлі на яго бок. Ну і калі войска Ішіда напалі на замак, слуга нашай Гарацыі яе забіў. Ну а потым, як і трэба, зрабіў сам сабе харакіры. А перад гэтым яшчэ і падпаліў замак. Таму першы час усе думалі, што хрысціянку забілі менавіта салдаты Ішіда. Вось, таму все саюзнікі гэтага клана перайшлі на бок клана Токугава, бо у той час хрысціянства было вельмі папулярным сярод самураяў. І таму дзеянне Ішіда не спадабалася. Токугава стала мацнейшым кланам, аб'яднала ўсё Японію і там кіравала некалькі стагоддзяў. Таму вось наша Гарася, хоць і ўскосна, але даволі моцна паўплывала на гісторыю Японіі. Вельмі папулярны персанаж, можна прачытаць і ў кнігах пра яе, і фільмы здымаюць, анімэ і нават камп'ютарныя гульні. Пры тым, што Гарася Хосокава жыла ў канцы 16 стагоддзя, людзі тут апрануты ў адзенне розных перыядаў. Ад Хэйан, 8-12 стагоддзе, да Эдо, 17-19. Ірка, ну і як? Цікаво? Все про їжу думаю. Акрамя гістарычных персанажаў, у парадзе ёсць элементы карнавала і рэлігійных цырымоній. Кожны раз паглядзець на парад прыязджаюць і кіёцкія гейшы. Дарэчы, пра гейш я расказваў ось у гэтым відэа, дзе мая жонка Ёшыка была ў вобразе Майко, вучаніцы гейшы. Паглядзіце. Все, парад скончыўся, а скончыўся ён насупраць замка. Ну як замка? Як заўсёды, як часцей, гэта бывае ў Японіі, копія замка, рэпліка. Пабудаваны ён у 1992, ну канкрэтна гэта копія я маю на ўвазе. У 92 годзе і менавіта ў гэтым годзе пачалі праводзіць вось гэтае свята Гараша Мацуры. Ну давайте паглядзім, што ўнутры. А ўнутры даволі мілы сад. Тэрыторыя маленькая, але японцы і не адрозніваюцца маштабамі насамрэч. Ось.
Японський червоний клен. А у самім замку знаходиться музей. Але зараз шмат людей, щиро кажучи, у мене шкарпетки мокрі, а там треба буде абуток здимати. Тому соромитися не хочеться. Ось там видають безплатний кофе і чай, але насамперед не холодний. 3 тижні було класне надвор'я. Ясне, тепле. І наступний тиждень буде без дождя. Без дождю. Парад скончився, але обов'язкова програма для моїх дітей тільки починається. Вулична їжа. Добре, що дощ скончився. Можна походити, повибирати. О, дрон. Дрон – це не їжа. Ну, зараз все поглядим. Пасля парада праходзіць вось такая умоўная вясельная цырымонія Гарася і Тадаокі Хосукава. Цікава, што на іх ролю заўсёды абіраюцца сапраўдныя жаніх і невеста. 発展していくようにですね、皆さんと共に乾杯したいと思いますので、ご唱和お願いいたします。乾杯。ありがとうございました。本日はおめでとうございます。なおご出演の皆様は写真撮影がございますので、その場にお残りください。本日ご来場の皆様、本日は大変足元がお悪い中、このお時間までご覧いただきまして誠にありがとうございました。 Калі вам сподобался гэта відэо, ставьте вялікі палец вверх, пишите комменты, подписывайтесь и бейте звон. Анька, ну пакуй. Пакуй.